95-гадовы юбілей Пётр Пратасевіч адзначыў весела і шматлюдна. Ветэранская арганізацыя, савет дэпутатаў, моладзь Брэста прыйшлі павіншаваць яго са знакавай датай. Я хочу вручить вам эту заслуженную награду. Спасибо вам большое. І за мірнае неба, і за тое, што проста ёсць. 13 верасня — дата важная для Пятра Пратасюка. І не толькі таму, што нарадзіўся. У гэты дзень 1944 яго прызвалі на фронт. Прайшоў вялікі баявы шлях, трапіў у Берлін, быў ранены. Родныя атрымалі нават пахаванку, але, на шчасце, недаставерную. Пасля вайны яшчэ на працягу 5 гадоў мужчына служыў у савецкай арміі. Это очень такой заслуженный человек. У него, кроме ордена Великой Отечественной войны, у него еще две медали за храбрость. Очень милый, добрый, очень порядочный человек. Он мало говорит. Если говорит, то это по существу. В его трудовой книжке всего две записи. Он проработал много лет на железной дороге и также много, в принципе, трудовая деятельность разделена почти вот на две части. Это железная дорога и обувная фабрика. Пётр Пратасевіч — часты гость гарадскіх мерапрыемстваў. У ноч з 21 на 22 у Брэсцкай крэпасці заўсёды. Толькі не сёлета з-за распаўсюджвання COVID-19. У свой 95 год ветэран нават збянтэжаны такой увагай да сябе. Радость и грусть, что уже старый. Дивлюсь на молодежь, душа рвется, что старый. Красота такая. Все пришли, все поздравили, уважили, не забыли. Очень радостно. Очень радостно и приятно. Я очень благодарна, что устроили такой нам праздник. Дарэчы, у Пятра Пратасевіча тры дачкі, чацвёра унукаў і восем праўнукаў. Я богатый. Ну да, богатый. Я горжусь своими. Дети у меня хорошие. Усяго ў Брэсце пражывае 320 ветэранаў Вялікай Айчыннай вайны і пацярпелых ад яе. 84 з іх — удзельнікі баявых дзеянняў.